Доброго ранку! Усім салют! Ради вітати вас у нашому доброранку! Розумник, а ти знов у своїм комп'ютері сидиш? Не сиджу, а як завжди шукаю цікаву інформацію, щоб поділитися її з глядачами. Почекає твоя інформація! Лепш давайте зараз погуляємо! Я таку цікаву гульню ведаю! Я лічу, що гульні з раниці – найліпший спосіб прочнутися! А що, мені здається погуляти – це добре пропонувати. Тільки мені спотребиться твоя допомога, Лесик. Калі ласка, я завжди готовий допомогти. Зараз прибіру комп'ютер. А ось комп'ютер прибирати не треба. Якраз наоборот, з його допомогою ми і будемо гуляти. Кася, лічиш сидіти за комп'ютером самої раніці – це добра ідея? Ха! А ніхто і не збирається за комп'ютером сидіти. Наоборот, зараз я пропоную усім піднятися зі своїх креслів і ложечків. Давайте, сябри, ускоквайте худенько. О, дітки, тебе послухалися і вже стоять перед телевізорами. Ось і видатно. А зараз запам'ятайте правила моєї гульні. Уважливо слухаємо, Кася. Зараз я буду називати некий предмет, Лесик показувати ягоную вияву. І коли ви побачите нечто корисне і тебе спешне, будете пляскати у долоньки. Давайте, потренируйтеся. Глеб, і ти пляскай разом з дітками. Давайте, давайте, не лянуйтеся, пляскайте громчей. Кася, дітки вельми стараються. Ось і чудовно. А коли я буду називати, а Лесик показувати щось небезпечне, ви будете моцно тупати. Ну-ка, покажіть, як ви вмієте це робити. Ха-ха, Глеб. А як чудовно у вас отримлюється. Кася, ти не просто гульню придумала, а ще і ранішню зарядку. А то! Я малайчина, значить, правила усі зрозуміли? Зрозуміли, Кася, не хвалюйся. Корисне і безпечне пляскаємо долоньки, небезпечне тупаєм. Видатно! Тоді давайте починати гульню. Будьте уважливими, сябри. І Лесик, перша виява – мить руки! Мить руки – это абсолютно безпечно и корисно. Гляджу, детки усе згодные. Никто ничего не переблытал. Чудовно! Протягиваем гульню. Лесик, таблетка. Тут треба подумать. Чего тут думать? Леки, ведомо, допомагають хворим. Але навод докранаться до таблеток деткам без дорослых ни у яким разе нельга. Бо гэта небезпечно. Логично. Ого! Якія наші глядачі розумні і без підказок тупали, бо ведають, що ліки можуть бути небезпечними. А я завжди ведав, що нас глядять розумники і розумниці. А зараз наступна виява – цацки. Цацки усі дітки люблять, і гуляти з ними безпечно. Правильно, молодцы! Зараз больш складанное задание. Не спешайтеся, калі ласка, подумайте. Лесик, отшукай выяву ножниц. Калі ласка. Ножницы, безумовно, реч корыстная. Дык чаго стоишь, Глеб? Пляскай у долони! Але брать их без дозволу и нагляду дорослых нельга ни у яким разе. Значит, гэты предмет небеспечны. О! Як здорово! Ніхто з діток не помилився. Я не чула аплодисментів. Тому що наші глядачі вельми розумні і уважливі. Чудовно! І зараз остання виява – мультфільм. Тут нікому не потребується ніяких підказок. Усі дітки ведають, що мультики глядять корисно. Чому корисно? Тому що від прогляду мультиків настрой поліпшається. Ну, Кася, ти малайчина. З твоєю гульнею усе кончатково прочнулися і зарадку зробили. Значить, саме час узняти собі настрой і поглядять ранішній мультфільм. Ну що, давайте гуляти далі. Лесик, шукай вияву. Кася, ти придумала вельми цікавую гульню. Дякую. Але може зараз чим-небудь іншим зоймемся? Так, Лесик, ты хочешь меня покрыўдить? Кася, Лесик ни у яким разе зрабіць гэтага не хотел. Поздно, я уже покрыўдилася. И зараз отправлюся куды-нибудь далеко-далеко от вас. Разумник, давай хутенько подкажи мне такое место, где меня нават складана будет отшукать.
Кася, а ты перестанешь крыўдаваць, калі я покажу тебе самое адасобленное место на земле? Ого, Лесик, а ты такое ведаешь? Я как раз збіраўся пропоновать вам отправиться туды. Разумник, як цікава. Усё, я перадумала крыўдаваць и готова до виртуального подорожа. Вось и правильно. Полетели, сябры. Отправляемся до берегов Исландии. Тут на вышине каля 40 метров над бушующим Атлантичным океаном размещенный маяк Тридрангар. Маяк, коли хтось не веде, это вежа с сигнальными огнями на березе моря те на острове, якая указывает безопасный шлях судам. Ого! Лесик, саправды складана уявить больше одособленное место. Саправды, край свету! Зато и поглядите, какие отсюль открываются дивные виды. Маяк размещенный на самой высокой из трех вялизных скал. Пэўнага ракурсу здаецца, што гэтая скала вострая, але насамрэч яна даволі плоская і шырокая. А як жа дабрацца на гэты востраў з маяком? Адзіны спосаб трапіць туды – верталёт. Галоўная ўмова, неабходная для палёту на востраў – яснае, бясхмарнае надвор'е. А для Ісландыі гэта нячастая з'ява. Значыць, падарожнікам прыходзіцца ў літаральным сэнсе чакаць у мора надвор'я. Лесік, атрымліваецца, маяк пабудавалі адносна нядаўна, калі ўжо з'явіліся верталёты? А вось і не. Маяк Тридрангар на востраве Вестман каля берагоў Ісландыі быў пабудаваны ў далёкім 1939 годзе. У той час яшчэ не выкарыстоўвалі верталёты. Таму будаўніцтва на цяжкадаступным уцёсе пасярод акіяна уяўляла сабой неверагодна складаную задачу. Ого, думаю, тут прыйшлося папрацаваць будаўнікам-альпіністам. Правільна думаеш, Глеб. І што, тут на маяку жывуць людзі? Раней на гэтай цяжкадаступнай выспе скале сапраўды жылі людзі, якія займаліся тэхнічным абслугоўваннем маяка і па чарзе змянялі адзін аднаго. А добираліся яны сюды як? Спачатку на лодцы, а потым караскаліся на небяспечную вышыню па цяжкім пад'ёме сярод скал. Ты сказаў, раней жылі людзі, а зараз тут ніхто не жыве. Сёння маяк цалкам аўтаматычны. Часам сюды прылятаюць рабочыя, каб праверыць стан маяка і выправіць магчымыя непаладкі. Так што, Кася, месца, дзе можна схавацца ад усіх, я табе паказаў. Як і абяцаў. Дзякую за цікавае падарожжа, Лесік. Але я ўжо не крыўдую, і значыць, мне гэтае месца не патрэбна. Вось і выдатна. Вяртаемся, сябры. Бо зараз самы час паглядзець разам з дзеткамі чарговы ранішні мультфільм. Ну добра, вяртаемся і глядзім. О, Кася, навошта ты заплечнік прынесла? Бо мы адпраўляемся ў падарожжа. Не на далёкі востраў з маяком, вядома, але, думаю, і побач з домам знойдзецца шмат прыгожых мясцін, дзе можна пагуляць. Я тут і ваду прыхапіла, і прысмакі. Так што можам адпраўляцца. Толькі давай з гледачамі развітаемся. Сябры, наперадзе новы дзень. Няхай ён пройдзе цікава, карысна і абавязкова весела. Бярыце прыклад з нас, мы ніколі не сумуем. А зараз давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку у нашым дабраранку. І як заўсёды, для ўмацавання добрага настрою, маленькі падарунак ад сяброўкі Касі. Яшчэ адзін мультик дабраранкаўскі глядзіце. Ха!